По традыцыі, напярэдадні навагодніх свят прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко ўручыў дзяржаўныя ўзнагароды заслужаным людзям краіны. У ганаровым спісе ўзнагароджаных і рэктар Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Ганна Сендзер. Кіраўнік брэсцкай ВНО атрымала з рук прэзідэнта краіны медаль Францыска Скарыны. У былым выпускніца Брэсцкага педінстытута сёння яна ў руля роднай альма-матер. Вядучую ВНУ рэгіёна Брэсцкі дзяржаўны універсітэт імя Пушкіна доктар педагагічных навук прафесор Ганна Сендзер узначальвае з мая 2014 года, а дагэтуль 11 гадоў займала пасаду прарэктара па вучэбнай рабоце. Ганна Мікалаіўна – аўтар манаграфій і вучэбна-метадычных дапаможнікаў, звыш 150 артыкулаў у навукова-метадычных часопісах. Пад яе кіраўніцтвам абаронены 4 кандыдацкія дысертацыі. У тым, што сёння універсітэт дастойна прадстаўлены на сусветнай адукацыйнай прасторы, высокаканкурэнтны, аб чым сведчыць папулярнасць ВНУ у замежных студэнтаў, вялікая заслуга і Ганны Сендзер. За выдатныя дасягненні ў прафесійнай дзейнасці, значны асабісты ўклад у развіццё духоўнага і інтэлектуальнага патэнцыяла беларускага народа, прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко узнагародзіў Ганну Мікалаіўну медалём Францыска Скарыны. Награда – это, во-первых, признание в первую очередь не только моей работы, это признание результатов работы всего коллектива Брестского государственного университета, всех его преподавателей, сотрудников, студентов. А получить такую награду из рук президента – это вдвойне и приятно, и вместе с тем ответственно, потому что ты понимаешь, что надо работать еще лучше для того, чтобы развивалась не только система высшего образования, чтобы процветала наша Беларусь и занимала достойное место в мировом сообществе. Высокая дзяржаўная ўзнагарода, гаворыць Ганна Сендзер, стане для яе асаблівай адзнакай у біяграфіі і, канешне, пэўным рубяжом, далей за якім новыя дасягненні. Людмила Салзна, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».